Добрый дзень, шаноўныя сябры. З вами канал Казкі на канапе. Пакуль рыхтуецца новая казачка новага аўтара, сёння мы пачытаем з вами некаторыя казкі з цудоўнага зборніка «Зорныя арэлі». Аўтар гэтага зборніка беларуская пісьменніца, паэтэса Лёля Уладзіміровна Богданович. Гэты зборнік казак прызначаны для дзяцей малодшага школьнага ўзросту. І хочу сказаць, што гэтыя казачкі вельмі добра чытаць дзетачкам перад сном. Яны вучаць быць нашых дзетак працавітымі, ветлівымі, а таксама цаніць сяброўства, марыць, заўважаць прыгажосць наўкол. Яны вучаць нас любові да жывёльнага расліннага свету, да родных мясцін, да таго месца, дзе ты нарадзіўся, а таксама вучаць рабіць дабро і дарыць радасць людзям. А яшчэ ў гэтых казачках у некаторых выкарыстаны беларускія прыказкі і прымаўкі. І мы сёння некаторыя з гэтых казак з вамі і пачытаем. А пачнем вось з такой казачкі «Няўрымслівы лісточак». Ну, вось і першы месяц восеньскі праляцеў. З кожным днём сонейка пазней прачынаецца і спаць раней кладзецца, а то і зусім увесь дзень не выгляне. Неба зрабілася шэрым, усё часцей напаўзаюць чорныя хмары. А потым дождж, як сыпане, халодны ды калючы. Збіраюцца ў вырай птушачкі, дзьмуць вятры. Стала разнакаляровым і паціху ападае лісце. Сумна стала, нецікава. І толькі маленькі зялёны лісточак на вішні радаваўся кожнаму імгненню. Браточкі, любыя, вы толькі падзівіцеся на карункавае павуцінне. Гэта ж трэба дадумацца, да так сплесці. А як пераліваюцца на ім разнакаляровымі пацеркамі кропелькі расы. Ну, проста цуд, такая прыгажосць. А кветкі, бабіна лета, цвітуць, не здаюцца. Яшчэ і пчолкі прылятаюць да іх. Ой, ды сціхні ты ўжо нарэшце. Знайшоў, чаму радавацца. Зіма вунь наперадзе. Неўзабаве ціскане мароз і пападаем на зямлю, адзін за адным. Вось і ўся радасць будзе. І чаго ж вы такія злыя, га? А я вось таксама не здамся. Учаплюся з усяе сілы за галінку, ды і застануся разам з ёю да вясны. Ой, ну і хвалько ж ты зялёны! Незадаволена прабурчаў яму ў адказ жоўты лісточак. І зусім я не хвалько, вось пабачыш. Час ішоў. Ужо і птушкі паляцелі, з кожным днём мацней дзьмулі вятры. Амаль усё лісце ляжала на зямлі разнакаляровымі дыванамі. А зялёны лісток так і трымаўся за галінку. Ты што, мой маленькі, няўжо надумаў зімаваць са мною? Звярнулася да яго галінка вішні. Надумаў і перазімую. Толькі і ты дапамажы мне, калі ласка, не адпускай мяне ад сябе. Ну што ж, паспрабуем. А не пашкадуеш? Ты што, ніколі? Ну вось і першы снег пасыпаўся. Ой, які ён прыгожы, гэты снег, белы, пушысты. А ты хіба не баішся мяне? Здзівіўся снег. Я ж такі халодны. Затое прыгожы які. Ведаеш, я вельмі рад знаёмству з табою. І я таксама, шчыра кажучы. Адзваўся снег і пасыпаў яшчэ спарней. Ну, як ты, малое? Спагадліва запыталася ў лісточка галінка. Трымаешся? Але ж, трымаюся, і ўсё мне падабаецца, калоцячыся ад холаду, адказаў зялёны лісточак. Мы яшчэ раз і мы Новы год сустрэнем, праўда? Праўда, праўда, мой любы. Толькі мацней за мяне трымайся. І што вы думаеце? Гэткі ўпарты і настойлівы быў лісточак, што адсвяткавалі яны пачатак Новага года. І сапраўды, вясны дачакаўся на сваёй галінцы. Так што, дзеткі, калі вельмі захацець,
можна шмат чаго дабіцца. А зараз засплюшчвайся вочкі, і няхай вам прысніцца гэты зялёны, няўрымслівы лісточак. Дабранач! Вось такая казачка. Зараз яшчэ адну пачытаем. Яна называецца «Зайчыкова капуста». Я спадзяюся, што многія з вас ведаюць, што такое зайчыкова капуста. Я, напрыклад, у сваім бараўлянскім лесе часта яе вясной шчыпаю. Ой, даўно гэта было, дзетачкі. Так даўно, што нават ніхто і не памятае. Акрамя павучка, які жыве ў мяне за печкаю. Гэты дык усё ведае. І пра ўсіх. Вось ён і расказаў мне гісторыю пра зайчыка Захарку. А я зараз з вамі падзялюся. Згодныя? Ну, дык укладвайцеся ў ложку ямчэй, ты слухайце. У адным лесе жыў сабе зайчык. Зайчык як зайчык, такі ж, як і ўсе. Летам быў шэранькі, а зімою беленькі. Вочкі касыя, ногі доўгія, і вельмі любіў гэты зайчык капусту. Бывала, залезе да бабулі Насты ў агарод, ды і паласуецца ўдосталь. А тая прычытае потым: «Ой, людцы мае, ой, родныя, і што ж гэтага робіцца? Зноў даўгавухі капусту маю хрумстаў. Нават і не прыдумаю, як рада яму даць». Паплача, пабядуе бабуля, ды і забудзецца пра сваё гора. А Захарка праз некалькі дзён зноў нашкоднічае. Вось і вырашыла яна злавіць злодзея. «Слухай, Шарык, вось табе костачка. Падпільнуй ты зайца гэтага нарэшце. Колькі можна цярпець? Зусім стаў нахабны. Калі зловіш яго, шмат такіх атрымаеш». Закапаў Шарык костачку ў зямлю, сеў ля плота, не спіць, чакае. 2 гадзіны чакаў, 3, 4, 5, а потым не вытрымаў, затрымаў. Раніцою прыйшла ў агарод бабуля Наста, а капуста зноў паедзена. «І што ты за вартаўнік такі?» – замахала яна рукамі на сабаку. «І за што толькі я кармлю цябе?» Апусціў Шарык галаву. «Вінаваты, няма чаго апраўдвацца. Ну не сварыся ўжо, даволі. Заўтра не прасплю. Абяцаю, бабуля». І праўда. Наступную ноч ні на хвіліну не заплюшчыў ён вочы. Лёг у будку, ды прыкінуўся, што спіць. Нядоўга прыйшлося чакаць. Толькі месячык схаваўся за хмару, як прыскакаў Захарка. Ну вось ты і папаўся нарэшце», – загаўкаў верны бабулін служака. «Будзеш ведаць, як чужую капусту красці». І з гэтымі словамі Шарык схапіў Захарку за хвост. Спужаўся зайчык, калоціцца ўвесь. «Адпусці мяне, калі ласка, не вінаваты я, што капусту вельмі люблю. А ў лесе, сам ведаеш, не расце яна. Ты ж вось любіш костачкі». «О, вельмі», – аблізнуўся Шарык. «І сапраўды не расце», – згадзіўся ён з Захаркам. «А давай мы яе там пасадзім». «А расаду дзе возьмем?» – пацікавіўся зайчык. Возьмем. Я ведаю, дзе бабуля яе хавае. Чакай мяне заўтра на лясной палянцы, гадзін так, 5 раніцы». На тым і разышліся. Раніцою прыбег Шарык у лес. «Ну дзе ты там?» – паклікаў ён Захарку. «Вось рассада, садзі капусту, няхай свая будзе, а я дадому хутенька, пакуль спіць бабулька». Пакідаў зайчык насенне па лесе, а якое і сам не ведае. Ды і Шарык таксама. Баяўся бабулю разбудзіць. Што там браў у поцемку, невядома. Але ж вырасла нешта. З таго часу бегае зайчык па лесе ды збірае сваю капусту. Яна так і называецца зайчыкова. Не верыш? А ты запытайся ў дарослых. Кисленькая такая, зялёненькая. Пойдзеш у лес па грыбы ці па ягады з мамай. Папрасі, каб дала табе паспытаць. А зараз у ложак. Позна ўжо, і няхай прысніцца табе гэты зайчык даўгалыгі са сваёю капустай. Дабранач! Дзякую вам за ўвагу, а ў наступны раз мы пачытаем казачкі яшчэ з гэтага зборніка «Зорны кошык». Аўтар Лёля Богданович.